кажа Маляваныч. Людзі, вывучайце беларускую мову. Да, я не люблю тут. До 20-го года я не любіў беларусу. Але мне было сорамна, што бацькі размаўляць на такой нечыстай рускім языке. Быў такі выраз калхознік. Здароўкі, дарагія сябры! Малыя і вялікія, дарослыя і не вельмі, дакладна не пара спаць. Таму што сёння ў нас у гасцях легендарны Маляваныч, а інакш актор Александр Жданович. Вітаю. Прывітанне, Александр. Дзякуй, што запрасілі. Спадару Александру, вось я да вас звяртаюся ў клічнай форме, такой архаічнай, каб выглядаць больш самавіта і паважна, сур'ёзна, пры такім мэтры тэатральным, як вы. Адразу ж хацеў запытацца, а ў чым была самая вялікая цікавасць быць Маляванычем і ў чым складанасць? Ой, да я ніколі не хацеў быць Маляванычем. Это асобная такая тэма. Я ўвесь час хацеў саскочыць з яго. Мне здавалася, што это перашкаджае некаму развіццю майму кар'еры творчай тэатральнай. Так і было, хутчэй за ўсё. Але жыццё, яно нейкае мацней за нашы жаданні, нашыя планы. І так сталася, што мяне людзі хутчэй за ўсё запомняць Маляванычем, а не нейкім артыстам Ждановічам. А як жа гэта атрымалася? Быў нейкі кастынг на Маляваныча, і вы прыйшлі, ці запрасілі? Запрасілі. У 96-м годзе раздаўся званок. Гэта быў рэжысёр БТ, і ён запрасіў мяне удзельнічаць у калыханцы, быць вядоўцам. Новым, бо яны там мянялі, новая каманда прыходзіла, і я адмаўляўся наадрэз. Я не хацеў гэтага. Не хацелі? А чаму? Вы не любілі дзяцей? Мне? Да, я не люблю дзяцей. Зараз страшную рэч скажу. Вось калыханка, якая была, мне не падабалася. Я лічыў, што она такая крыху эстэтыка састарэла. Але прыйшла новая каманда, яны зрабілі лялькі ў такой эстэтыцы, такой, тады было папулярна, Muppet Show ўжо у нас ішлі гэтыя праграмы. Я ўвогуле такія, можа, высветлілі, што у мяне лёгкія валасы, лёгкі характар і лёгка мяне сагнуць. І я пагадзіўся, карацей кажучы. Не то, што там шкадаваў, но ўвесь час, амаль 20 гадоў же гэта ўсё было, працягвалася, да, і ўвесь час я хацеў саскочыць. Ну, неяк это маім амбіцыям, некім творчым не пасуе. Але адзін чалавек мудры сказаў, што ведаеш, твае ролі там у кіно, дзесьці ў тэатры, хтосьці паглядзе, хтосьці напіша, яшчэ пройдзе час і забудуць. А вось застацца ў памяці пакалення, і можа не аднаго, гэта нешта больш такое важнае і трывалае. А чаму тады вы сышлі? Як гэта адбылося? Таксама цікавая гісторыя. Уже 15-й год, і, здаецца, это быў нейкі юбілей калыханкі, 35 гадоў, і нам заказалі такі вялікі торт. І на гэтым торце былі такія выявы, салодкія выявы, Маляваныча, феечкі, з плюшыка, топы. І мы па кавалачку з'елі гэтага торта і адправілі асноўны туды на 15-й паверх, на тэлебачанне, на БТ, да кіраўніцтва. І кіраўніцтва з'ела Маляваныча. Не, сур'ёзна, я не ведаю дакладнай прычыны, но думаю, што это не супадзенне. Тады выйшаў такі артыкул на Тутбай. Куміры дзяцінства мінулага, да, і сучаснае. Там было 3 тэмы такіх, 3 інтэрв'ю вялікіх. Пра дзеда-барадзеда, пра ляльку, пра пацу-вацу і Маляваныч, існуючы, герой дзяцінства. І я просто сказаў пра тое, што інтэрв'ю, што некія крытычныя рэчы накшталт таго, што у нас няма увогуле беларускага дзіцячага тэлебачання. Бо там на пальцах адной рукі можна пералічыць калыханкі, яшчэ некалькі праграм. Нешта такое, некі такія рэчы сказаў. І пасля гэтага, літаральна праз месяц, Маляваныча, можа, это супадзенне адправілі ў космас. Ён скончыў сваё існаванне. Всё. Але так прывязалася да мяне, што я застаўся, і мне так і называлі. А, опять же, 20-й год. Он змяніў вельмі шмат. І пасля таго, як я трапіў у Жодзінскі дом адпачынку, і адтуль потым выйшаў, то Сергей Будкін, кіраўнік Рады культуры, прапанаваў гэты праект, працяг, казкі з Маляванычем. Такой нефармальнай калыханкі. Да, это не калыханка была, але Маляваныч, як пачаў чытаць казкі, спачатку это называлася «Казкі з Маляванычем». Прывітанне, мае даражэнькія. Напэўна, вы ўжо засумаваліся па гісторыях Гарэзы Піпі, якая мінулым разам схадзіла ў школу і вырашыла, што пакуль яшчэ не гатовая стаць вучаніцай. Ну што ж, калі ў школе Піпі не спадабалася, то, можа, тады спадабаецца ў цырку? Зараз даведаемся. Потым ты вырасла ў
канал Бэйбус, дзе там яшчэ акрамя маляванача есть нейкія тэмы. Так, А я ведаю, што вас вельмі цікава затрымлівалі таксама. так да. Гэта было Усіх цікава нейкае, затрымліваць. але гэта было нейкае такое незвычайнае здарэнне, таму што вы былі з крыжам у той момант. Ну, зараз это вельмі тонкая і доўгая тэма, можа быць. Ну, я вернік, я веруючы чалавек, і гэта быў 8 лістапада. Гэта гадавіна была тады, пятая гадавіна смерці маёй жонкі. Для мяне это асобы дзень, я збіраўся там потым на могілкі пайсці, і я, значит, і прычысціўся, спаведаўся. І на такім добрым настроі я выйшаў. А это был уже час этим крыжыкам. Быў час, калі ўжо не давалі сабрацца, і этих вось там амонаўцаў, усіх этих шмонаўцаў, іх было хіба больш, напэўна. Ну, я просто шоў па вуліцы, а вакол ці ўжо автазак, і все. І я з сябрам маладым шоў. Ну, і побачыў там, што жанчыны ругаюцца з нейкім там праваахоўнікам. Амапаўцам, так? Амапаўцам нейкім, Так. да. А ён У чорным? Не, он зелёненькі. А, быў. зялёны. Да мяне спачатку этот чорненькі падыходзіў такі высокі, кажа, што вы тут робіце? Я кажу, я там малюся, каб вы не збівалі людзей. Там. А потым сказаў, каб іншаму там далей, каб ён не крычаў на жанчыну. Ён мяне так за каўнер, і яны мяне пацягнулі. А у меня такая борода была чуть даўжэй, з крыжыкам. І так жанчынкі так, батюшку поймали, батюшку, матушку. Так. Чым жа ж для вас стаў 20-й год? Чаму вы адчувалі такую патрэбу выйсці, прадэманстраваць сваю прысутнасць і гэтым выразіць супраціў? Мой Віктор, гэта так в двух словах не. Гэта до 20-го года я не любіў беларусаў. Мне здавалася, што беларусы гэта такія трус беларус, да? Вось, што это людзі, якія жывуць пад прынцыпам «моя хата з краю», што ў 94-м годзе, калі выбралі вось тое, што я хацеў пра палітыку нічога не казаць, но нічога не выйдзе, да. Ну, карацей кажучы, мне здавалася, што беларусы заслугоўваюць тое жыццё і тую ўладу, якую яны маюць. І хоць сам я ніколі не быў такім змагаром, але... Унутры быў нейкі Не, унутры я абсалютна не быў, ніколі не быў згодны, конечно. А калі я пабачыў у 20-м годзе столькі прыгажосці, я стаў ганарыцца тым, што, это пафас, можа, такі, праўда, што я належу да вось групы людзей, якія, да, камусьці, можа, хтосьці смеецца з гэтага, хто здымае абутак или становіцца на лаўку, хто для каго, няхай ён сам ахвяруе сабой, але ён збіваць іншых не будзе. Я не шкадую ні пра што, ні пра свой выбар. Вот шчыра вам скажу, хоць, конечно, зразумела, што жыццё далей не было такое сладкае, і увогуле шмат, але не шкадую пра свой выбар, таму што, можа, і дзіўна увогуле прагучыць. Я шчаслівы чалавек зараз. Я разумею, што я беларус, да, ось, опять же. І вось таму і прыйшоў да беларускай мовы. Могу расказаць пра гэта. А гэта самае цікавае. Я ўжо чакаю, калі ўжо будзе гэта. Гэта была падводка, нарэшце, да асноўнага пункта. Я нарадзіўся, страшна сказаць, да, ў 64-м годзе таго стагоддзя, 1900, не 800, правда, 1964 годзе. Так, вы ў Менску нарадзіўся? У Менску нарадзіўся. У сям'і у мяне размаўлялі, бацькі размаўлялі антрасянцы хутчэй. Яны мелі абсалютна беларускія карані, таксама цікавыя, там, рэпрэсаваныя, два деда, якіх я ніколі не бачыў. Але мне было сорамна, што бацькі размаўляць на такой нечыстай рускам языке, таму што... Але чаму? Гэта ўсё ж асяроддзе ўплывала, так? Яно неяк хацела тыкнуць пальцам. Атмасфера, якой я выхоўваўся, это было, так гучала, што руская мова — это мова інтэлігенцыі, это мова эліты, а беларуская, да, родная мова, все. Але гэта нешта такое другасортнае, вясковае, а мне хацелася заўсёды належыць да некай эліты. Так. Быў такі выраз калхознік, калі чалавек размаўляў неяк нечыста па-рускі, да, і так далей, то яго абзывалі калхознікам, это было крыўдна, і мне не хацеў. А вы засталі яшчэ, калі крысты называлі? Да, крест. Ой, да, правильно, точно, да, крест Лагойскі, да. Я вспоминаю, калі у нас было белмова, у нас было там 2 разы на тыдзень толькі. І прыходзіла такая шэрая мышка, настаўніца, і яна так фармальна, некі ціхенька да гэтага адносілася, і вось некай любові, да, ад яе не сыходзіла. Але аднойчы яна прыйшла, мы адразу адчулі, у некім іншым стане, нешта ёй так загарэлася. І яна кажа, пофіг, там нейкі план і все.
просто зараз я буду для вас читать. Думаю, ну давай. И она раскрыла книжку и стала читать. И у нас ківіцы пооткрываліся, тому что гэта была некая прыгодніцкая такая літаратура, такая, ну, вельмі цікава просто. Гэта было дзікае паляванне караля Стаха, да. Потым, напрыклад, ужо поступіўшы ўжо тэатральна-мастацкі інстытут, мне пашчасціла вучыцца ў Іллі Львовіча Кургана. Гэта срэбны голас беларускага радыё 60-х, 70-х гадоў. І вось ён, можа, адзін з лепшых настаўнікаў по сцэнічнай мове. І вось ад яго было вялікі такі, конечно, заряд любові да гучашчага, вось як гучыць беларуская мова. І потым на пачатку 90-х, калі было нацыянальнае адраджэнне, канешне, вось мы з жоначкай маёй нешта такі узнікалі жаданне, давай будзем размаўляць па-беларуску. Але з-за таго, што не было асяроддзя, а хутчэй за ўсё з-за таго, што не было нейкага унутранняга, нейкага такой матывацыі, такой стрыжня некага такога жадання моцнага. Таму я кідаў гэта ўсё і думаў, што не, лепей я буду удасканалівацца как бы па-расійску, да, чым я буду абы-як размаўляць па-беларуску. І так цягнуўся да 20-го года насамрэч. 20-й год мы ўжо казалі, шмат што змяніў адносіны і до беларускасці ўвогуле. Я зразумеў, што я беларус. Я зразумеў, што мова — это адзін з прыкмет таго, што я належу да гэтай групы людзей. І вось я трапіў у 21 годзе ў такое асяроддзе, групу мастакоў, маладых, пісьменнікаў, паэтаў, цалкам беларускамоўных. Мы жылі разам, это быў такі, праект такі вось цэлы месяц маладых, беларускамоўных і вельмі адукаваных, энцыклапедычна адукаваных, якія, акрамя беларускай, там яшчэ 2-3 мовамі валодалі. І я зразумеў, што вось гэта сучасная беларуская культурніцкая эліта. І мне захацелася належаць да яе. І далей увогуле такі прикольны містычны момант. Мне прысніўся бацька, якога я калісьці там саромеўся, што ён на трасянцы кажа: вось хочаце верьце, хочаце нет. І он кажа: Саша, лупі на трасянцы, как бы пачынай размаўляць. Хто не сустракаў на старонках беларускіх незалежных выданняў фразы кшталту «адсядзеў 10 содняў», «атрымаў содні», «не выйшла на волю пасля 15 содняў». І нават тыя, хто не чуў гэтага слова раней, з кантэксту разумеюць, што содні — гэта суткі, то бок 24 гадзіны. Адкуль пайшло гэтае слова і навошта яго пашыраюць сёння? Само слова ўпершыню было зафіксаванае Вацлавам Ластоўскім у ягоным расійска-крыўскім беларускім слоўніку з удакладненнем, што паходзіць яно з вёскі Задарожжа Дзішінскага павету. То бок яно было запісана ў тым самым Дзішінскім павеце, дзе нарадзіўся сам Ластоўскі і фактычна з'яўлялася вузкім дыялектызмам. Трэба адзначыць, што тагачасныя стваральнікі беларускіх слоўнікаў, напрыклад, Некрашевіч і Байкоў, якія прапаноўвалі слова «суткі», нідзе не ўзгадвалі содні. Чаму ж з 90-х гадоў мінулага стагоддзя многія незалежныя крыніцы інфармацыі сталі пашыраць менавіта слова «содні». Прычым часта не ў шырокім значэнні, а менавіта калі гаворка ішла пра адбыванне пакарання. Хоць яно дасюль не фіксуецца перакладнымі і тлумачальнымі слоўнікамі беларускай мовы. А відаць таму, што яно па сваім гучанні істотна адрозніваецца ад слова «суткі», якое супадае з расейскім адпаведнікам. І пры гэтым мае яшчэ празрыстую форму – «содні», якая адсылала да слова «дні», «дзень». Насамрэч, суткі ў нашай мове зусім не русізм, а ўласнае слова, якое ўзнікла яшчэ ў даўнія часы, імаверна, ад дзеяслова «сутыкацца», «сутыкнуцца», бо мелася на ўвазе сутыкненне дня і ночы. Таму нічога крамольнага і няправільнага ў яго ўжыванні няма. Дарэчы, менавіта слова «суткі» шырока выкарыстоўвалі беларускія аўтары. Напрыклад, Коля мог абсачыць за суткі шырокі круг мясцовасці, узяць на памяць кожны след у чорнага. Ногі мы адбілі цэлыя суткі не прысеўшы. Гэта Пташнікаў. Аляксей не ведаў стомы, цэлыя суткі праседжваючы ў сцюдзёным бранявым каўпаку. Іван Меліш.
Што ж тычыцца граматычных асаблівасцяў гэтых словаў, дык як суткі, так і сотні гэта множналікавыя назоўнікі, якія ўжываюцца ў спалучэнні са зборнымі лічэбнікамі: двое, трое, чацвёра, двое сутак, чацвёра сотняў. Запомніце, што нельга сказаць 2 суткі або 3 сотні. А вось пачынаючы ад 5 і да 9 мы можам ужываць як зборныя, так і колькасныя лічэбнікі: 6 сутак і 6 сутак, 8 сотняў і 8 сотняў. Звярніце таксама ўвагу на тое, што ад абодвух словаў мы можам утварыць прыметнікі: сутачны або суткавы, штосуткавы, і сотневы, штосотневы. Мацуймася, сябры, і не трапляйма на суткі. І на сотні таксама. Спадару Александру, а вы часта спатыкаеце людзей, якіх вось вы выхавалі як маляваны? Што яны кажуць? Фраза приблизно одна и та ж. Вельми, вот одна и та ж. Ой, а я вырос на ваших колыханках. И у меня отказ на вот так вы особливо, они такие, вот вы добро выросли, как бы такой, накшталт такого. Як можна дзяцей выхоўваць і прывіваць ім беларускую мову? Вось калыханка была добрым такім інструментам, а што яшчэ магло б дапамагчы нам, беларусам, гадаваць беларускамоўных дзяцей? Можна шмат тут нешта нагаварыць, але мне здаецца, што самае галоўнае – это сям'я. Вось самае галоўнае, калі дзеці чуюць, што бацькі размаўляюць па-беларуску, гэта, напэўна, галоўны чыннік. А што б вы зрабілі для дзетак такое, каб беларуская мова уваходзіла актыўней у іх жыццё? Што мы цяпер, можа, як папулярызатары, людзі, проста якім баліць пытання беларускай мовы, што мы можам зрабіць? Можа, нешта арганізаваць? Я звязаны з казкай, да. У меня есть проект вельмі цікавы. Я хацеў бы, я яшчэ не до конца ведаю, як ён будзе выглядаць. Ну вось я, акрамя таго, што я шмат гадоў расказваў чужыя казкі, я стаў пісаць казкі. Па-беларуску, зразумела. І дзякуй, дарэчы, усім тым літаратарам і там пісьменнікам, якія мне дапамагалі ў гэтым. Але я стаў вучыць дзяцей пісаць казкі. І у мяне ёсць такі вось онлайн-школа, да, і дзеці там пішуць вельмі цікавыя казкі. Дарэчы, па-беларуску, там некаторыя, да. І мне хацелася б, каб гэта, у нешта вылілася. А потым на падставе гэтага можна выпусціць кніжку казак, напісаную дзецьмі, иллюстрированную детьми, иллюстрованную детьми. Бачите? Ну, все добре. Да, все добре. Та все добре. Можа, пару словаў натхнення, падтрымкі, нейкага ветру, крылы тым людзям, якія яшчэ вагаюцца, але імкнуцца і вывучаюць. Помаўчы. Кажа маляваны. Людзі, вывучайце беларускую мову. Я жартую. Не, праўда. Яна прыгожая. Это раз. Калі размаўляеш па-беларуску, все роўна нешта адкрываюцца, не выпадкова ж існуе колькі там, больш за 100, да, колькі моваў, там, па 200 моваў розных. І па ўсім свеце, напэўна, вельмі шмат. Вельмі шмат. І, безумоўна, некія чакры адкрываюцца менавіта тады, калі ты размаўляеш на той ці іншай мове. А тое, што нашы карані беларускія, і якія там героі казачныя ці там міфалагічныя, яны прыпадаюць да зямлі, каб набрацца моцы. Геракл, напэўна, так? Можа быць, Лянтэй, там што-то такое, да. Таму што зямля яго была маці. Да. Так і мы павінны прыпадаць да нейкіх вытокаў. Яно гучыць, можа, так па-школьнаму, але гэта так. Так і ёсць. Дзякуй вам. Дзякуй вам вялікі. Усяго вам найлепшага. Навзаем. Удачы ва ўсім. Жыве Беларусь. Жыве вечна.